Хто там? А ці дома, гаспадар? Боже, кого гэта самага ранку нясе? Гаспадара няма, але калі трэба, я і сама магу з хаты кіем пагнаць. А дзе гаспадар? А твоя якая справа, добрый чалавек? Василь. Василь, ты? Здорово, жонка. Не чакала. Сказаць, як не чакала. Так не чакала, што свету Божага не бачыла. Всю вайну гэту праклінала, баялася, што не верне мне цябе. Ну, хопіць, скончылася ўжо вайна. Прынамсі для мяне і для цябе. Ты застанешься, ты не съедешь. Куды я ад цябе з'еду, калі нават смерць не змагла мяне з тваіх рук вычапіць? Ну, хопіць плакаць. Катя, апранайся прыгожа, час святкаваць. Ведаеш што? Што? Пакармі мяне. Я так доўга ішоў, што, здаецца, вала бы з'еў, ці хлеба луст. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграмы «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць, ткаць. Я даследую гісторыю беларускай моды. І з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра саяны, мыльную вышыўку і дызайнерскія міксты матэрыялаў і ўзораў. Я раскажу вам пра строі Мсціслаўшчыны і агулам пра строі ўсходняга Падняпроўя. Возьми, маці, пяску жменю, пасі шыльна на каменю. Як дажджэшся пяску сходу, тады верне сын з паходу. Нешта сумнае ў цябе песні. Я думаў, ты радавацца будзеш. Можа, гэта звычка. Ты як сышоў, так я не памятаю, ці усміхалася. А як ішлі праз нашу вёску жаўнеры, то адныя, то другія. Так мы з жанчынамі вуглем твары мазалі. Каб курэй пазабіралі, а нас хаця бы не чапалі. І што працавала? А не гвош, мы такія страшныя былі, адна адну баяліся. Ой, цяжка паверыць. Гляжу на цябе, не ўяўляю. Вось і не ўяўляй, вось і добра. Дарэчы, бачыш, курэй-то пазабіралі, а строй свой я захавала. Каб табе, валацугу, у вачах прыгожа было. А мне прыгожа і шчасліва. У мяне няма і ніколі не было сваякоў на Магілёўшчыне. Я была там неаднакроць, але гэта былі кароткія вандроўкі. А ў Мсціславе, на самай мяжы з Расіяй, я ўвогуле ніколі не бывала. Кажуць, што найлепшым чынам чалавек адчувае сябе ў строі таго рэгіёна, адкуль паходзяць яго продкі. Гэта, напэўна, праўда, але з мсціслаўскім строем у мяне здарыўся вельмі своеасаблівы мэч. Я лічу яго адным з самых прыгожых, багатых і выкшталцоўных традыцыйных комплексаў. І сёння я хацела бы пазнаёміць вас з ягонай прыгажосцю. А для гэтага мне трэба будзе раскласці строй на састаўныя часткі. І пачну я з самай галоўнай і асноўнай – з саяна. Саян жаноцкі каразыевы з оксамітам за 4 капы грошай спраўлены. І саян люнскі сіні з пасаманікамі за 1,3 капы спраўлены. Я не звар'яцела. Гэта вытрымкі з судовых актаў 16 стагоддзя, якія сведчаць пра тое, што ўжо 500 год таму на Беларусі насілі такі від адзення, як саян. Што ж гэта за вопратка такая? У чым яе адметнасць і чым яна адрозніваецца ад астатніх відаў адзення?
Этнолагі кажуць пра тое, што саянам на Беларусі часцей за ўсё называецца такі від адзення, калі спадніца наглуха сшытая з ліфам. Прычым самая галоўная адметнасць саяна ў тым, каб матэрыял спадніцы быў адрозным ад матэрыяла ліфу і па ўзору, і па якасці таксама. Для нас, аматараў мінімалізму і капсульных гардеробаў, такое эстэтычнае рашэнне можа падацца дзіўным, але паверце, у этнаграфіі сустракаюцца надзвычайныя прыклады высокага мастацкага густу і выкшталцонасці, якім могуць пазайздросціць нават сучасныя дызайнеры. Можна падумаць, што саян гэта нейкі сваяк расейскага сарафану, але гэта не так. Нават расейскі этнограф Куфцін гаварыў пра тое, што саяны значна больш блізкія да заходнееўрапейскага адзення, прычым адзення эпохі позняга сярэднявечча і ранняга рэнесансу, такіх сукенак, якія называліся кіртлы. А яшчэ на Беларусі ліф ад саяна часамі называлі кшталт альбо кшталцічак. Нічога не нагадвае. Менавіта такім чынам называліся сукенкі эпохі ранняга барока, пачатку 17 стагоддзя. Мы акурат рабілі адзін выпуск «Ніткі-зоркі», прысвечаны модзе таго перыяду. І такія кшталты насілі і магнаты, і шляхта, і гараджане, сапегі, астроскія, радзівілы. Все іх жанчыны хадзілі ў кшталтах. Дык можа быць ногі, ці, прабачце, карані саянаў чэрыкаўскага, мсціслаўскага, магілёўскага раёнаў акурат растуць з саянаў і кшталтаў магнатаў і шляхты? Все можа быць. Саяны шыліся не так, як іншае архаічнае адзенне з прамавугольнікаў і квадратаў. Тут ёсць падкроеныя проймы, тут ёсць выразы, тут ёсць складаны крой. І таму, канешне, пашыць падобную рэч у хатніх умовах было цяжкавата. І часта пашыў саянаў аддавалі на аутсорс, як бы мы зараз сказалі, прафесійным шаўцам ці краўцам. Ну і зразумела, што падобная рэч каштавала вельмі дорага і часам нават перадавалася ў спадчыну ад маці да дачкі і гэтак далей па коле пакаленняў. А ў мяне з саянам звязаная вельмі асабістая гісторыя. Калі пачалося паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну, я сям'ёй была вымушаная пераехаць у Польшчу. Мы пешу перайшлі мяжу і, зразумела, не маглі ўзяць з сабой ніякія рэчы, ўсё засталося ў Кіеве. І таксама ў Кіеве засталіся ўсе мае традыцыйныя строі. І ўжо тут я зразумела, што мне страшэнна карціць пашыць сабе новы строй, бо я хачу паказваць, што я беларуска. Сябры падарылі мне адрэс клятчасты, і я вырашыла пашыць яго спадніцу. Але справа ў тым, што на той момант у мяне было ўсяго толькі 2 катушкі нітак чорнага і белага колеру, адна іголка і адныя нажнічкі манікюрныя з загнутымі носікамі. Але калі вельмі хочаш сабе традыцыйны строй, то няма ніякіх перашкодаў твайму жаданню, таму вось гэтая спадніца, гэта першая рэч, якую я пашыла ўжо будучы тут, у Польшчы, карыстаючыся нажніцамі з загнутымі носікамі і 2 катушкамі нітак і адной іголкай. І мне падаецца, што гэта вельмі натуральна. І 100 гадоў таму, і нават больш, жанчыны часам хацелі захаваць тое, што яны робяць сваімі рукамі. Не толькі дзеля таго, каб не змарнаваць сваю працу, а і дзеля таго, каб разумець, хто яны, адкуль яны, і разумець, што іх прыгажосць заўсёды застанецца з імі. І я адчуваю вялікую роднаснасць з гэтымі жанчынамі, якія папярэднічалі мне. Не варушыся, калі ласка. Я не кожны дзень раны перавязваю. Ты не хвалюйся, мне не балюча. Я не хвалююся, што табе балюча. Я хвалююся, каб прыгожа было. Бо інакш, як я цябе людзям пакажу. А ты мяне абрусікам вышытым перавяжы, буду як абразок. Ты і так, як абразок. Будзеш мяне абараняць цяпер, каб все добра было. Все будзе добра. Вайна сыдзе. Будзем жыць на сваёй зямлі доўга-доўга. Каб гэта доўга не было такім куцым, як хвост у труса. Нам бы жыта пасеяць, дах падлатаць, скаціну наноў нажыць. Ідзе так. Ідзе так. Всё, не варушыся, абразок.
Безумоўна, самая галоўная, самая неад'емная частка любога традыцыйнага строю – гэта кашуля. І акурат мсціслаўская кашуля – гэта тая рэч, якую я ўпершыню ў сваім жыцці цалкам пашыла і вышыла сваімі рукамі. Зараз, калі я гляджу на яе з вышыні свайго досведу, я заўважаю шмат хібаў, недарэчнасцяў, але гэтая кашуля перажыла са мной тое, што не перажыла ніводная іншая рэч. У ёй я спявала і грала канцэрты, у ёй я прэзентавала свой другі музычны альбом. У ёй у 2020 годзе я стаяла ў ланцугах салідарнасці і хадзіла на маршы. І гэтыя факты кашульнай біяграфіі яскравае сведчанне таго, што беларускі традыцыйны строй – гэта жывая, адметная і трэндавая рэч. І асобныя яго элементы можна удала спалучаць з сучасным адзеннем, каб паказаць сваю нацыянальную прыналежнасць, свой патрыятызм і сваю прыгажосць, чаму не? Штосьці сыходзіць, штосьці застаецца, штосьці зазнае змены. Нават беларускія традыцыйныя строі зазнаюць трансфармацыі. Напрыклад, у першую чаргу гэта тычыцца галаўных убораў. Наміткі змяняюцца самаробнымі хусткамі, самаробныя хусткі фабрычнымі, рознакаляровымі. Для свайго мсціслаўскага строю я зрабіла самаробную хустку, рэпліку хусткі 100-гадовай даўніны. І, напэўна, самае цікавае, самае адметнае, што ў ёй ёсць, гэта бахрама. І калі я думала, што ж паказаць вам сёння ў майстэрні, я вырашыла, што спынюся акурат на ёй. Тэхніка яе выраблення вельмі цікавая. І самае цікавае, што для таго, каб зрабіць бахраму, вам спатрэбіцца у першую чаргу з'есці марозіва. Чаму з'есці марозіва? Таму што, каб плесці бахраму, патрэбная палачка. Марозіва мусіць быць вось на такой прамой палачцы. Ніякая палачка выгнутая нам не падыдзе. Яна мусіць нагадваць лапатачку, якой вам у дзяцінстве, можа быць, глядзелі горла мамы. Для таго, каб плесці бахраму, трэба мець тое, на чым яе можна плесці. Я вам пакажу на маленькім узоры лапіку тканіны. Дзеля таго, каб бахрама магла быць сплеценая, нам на пачатку трэба загнуць краі і падшыць іх. Я буду гэта рабіць праз мярэшку. Наступная маніпуляцыя, якую мы робім, мы пачынаем плесці вузельчыкі. Кожны вузельчык добра, калі будзе супадаць з кожнай дзірачкай вашай мярэшкі. Тады ваша сетачка, якую вам трэба сплесці, будзе рэгулярнай, прыгожай і аднастайнай. Калі вы цалкам абшылі свой выраб рэгулярнымі такімі пецелькамі-вузельчыкамі, то трэба зрабіць наступнае. Трэба выбраць, якія ў вас будуць пірамідкі. Што я маю на ўвазе? Вам трэба будзе плесці такія ж самыя вузельчыкі, прапускаючы спачатку адну якую-небудзь пятлю, папярэдне зробленую. Калі, напрыклад, у вас 5 вузельчыкаў, вы наступным шэрагам робіце 4 вузельчыкі паміж тымі 5. А вось тут прапускаеце адзін кавалачак. І атрымліваецца, што у вас 5 вузельчыкаў, 4 вузельчыкі, 3 вузельчыкі, 2 вузельчыкі і 1. А паміж імі доўгія працяжкі нітак. Калі вы прыгледзіцеся, то ўбачыце, што на маёй хустцы ёсць вось такія пірамідкі-трохкутнічкі. Гэта тое ж самае, што вы бачыце вось тут. Такая сетачка. І зараз, уласна кажучы, пачынаецца самы цікавы этап. Мы будзем плесці махры, бахраму, для якой нам патрэбная акурат тая самая палачка, пра якую я гаварыла на пачатку. Палачку мы шчыльна падстаўляем да нашых пірамідак. Замацоўваем каляровую нітку на самай вялікай працяжцы, то бок самай верхняй працяжцы. І
і абарочваем нашу палачку, трымаючы яе ў руках вельмі акуратна і вельмі шчыльна прылягаючы да вось гэтых нітак. Абгортваем палачку ніткамі і пачынаем сплятаць вось гэты вось наш будучы ўзор. Мы пасоўваем кожны раз нітачку пад одну працяжку, потым пад 2 працяжкі, потым пад 3. І гэтак далей. Такім чынам мы зашываем усю нашу свабодную прастору паміж вось гэтымі сплеценымі намі пірамідкамі. Толькі сачыце за тым, каб ваша нітачка заўсёды ішла па-рознаму. Калі ў адзін момант яна ідзе наверх, на нітачку, то ў наступны момант яна мусіць ісці пад нітачку. Ну вось, прыкладна 10 хвілін працы і ў мяне сатканы маленечкі трохкутнічак бахрамы. Калі выдаткаваць шмат часу, то атрымаецца даволі прыгожы выраб. Такога кшталту тэхніка мне вельмі падабаецца. Яе не часта выкарыстоўваюць за працаёмкасці, але калі вы будзеце валодаць цярпеннем і уседлівасцю, то ў вас будзе рэч адметная, непадобная на ўсе астатнія і аўтэнтычная, такая, як рабілі нашыя бабулі і прабабулі. А зараз, увага! Я здымаю палачку з бахрамы. А у лявоніхі суян з пылысам. А саян можа быць у кукушкі, у ялушкі, у мачынкі. Гэта ўсё назвы ўзораў для ніжняй часткі саяна, якія чуў этнограф Нікіфароўскі. На жаль, маіх ведаў не стае для таго, каб сказаць, чым ялушкі адрозніваюцца ад кукушак. Але я ведаю не менш цікавую назву. Ці чулі вы калі-небудзь, што на Беларусі была вельмі папулярная мыльная вышыўка? Не? Дык я вам зараз пакажу, адкуль на Беларусь прыйшла гэтая назва і што яна абазначае. Бадай што няма такога комплексу беларускага традыцыйнага жаночага строю, дзе не было б фартуха. Фартух – гэта пра чысціню. Як чысціню фізічную, спадніца не забрудзіцца, так і пра чысціню сакральную, ад сурокаў, ад дурнога вока. Ніводная жанчына не магла выйсці на вуліцу, не павязаўшы фартух. Але вось цікава, у саянным комплексе, пра які мы, уласна кажучы, зараз і размаўляем, фартух павязваўся даволі адметным чынам, высока, амаль пад самымі грудзямі. І гэта надавала фігуры незвычайную постаць. Фігура выцягвалася ўверх, аўтаматычна нібыта падаўжаліся ногі. Зараз мы, каб падоўжыць уласныя ногі, выкарыстоўваем міні-спадніцы. А тады можна было проста падвязаць фартух. Такі вось добры лайфхак. А што тычыцца вышыўкі на маім фартуху, то акурат яна і называлася мыльнай, альбо бракараўскай. Чаму так? Гэта звязана з імем аднаго фабрыканта, Генрыха Бракара. У яго была свая фірма, якая займалася вытворчасцю парфумы, мыла, і, шчыра кажучы, справы ў яе ішлі так сабе. Але у Бракара была вельмі такая прадпрымальная жонка Шарлота. І Шарлота прыдумала, як прадаваць мыла яшчэ больш, як зрабіць мыла больш папулярным сярод сялянаў. Яна замовіла мастакам шмат схемаў вышыўкі крыжыкам, лілеі, ружы, вінаградныя гронкі. І мыла сталі загортваць у гэтыя схемы, у паперкі. І, канешне, сялянкі полюбілі гэтыя схемы ўсёй душой, таму што раней вышывалася штосьці незразумелае, сэнс чаго даўно забыўся. А ружы, лілеі, маргарыткі, рамонкі – гэта тое, што заўсёды прыгожа. І плюс яно вышываецца даволі лёгка і проста.
Цікава, што абгорткі ад мыла, а дакладней схемы на іх з цягам часу зрабіліся часткай гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. Але мяне заўсёды трошкі весяліць той факт, калі людзі спрабуюць расшыфраваць вышыўку, асабліва такую, кветкавую. У ёй няма ніякага сакральнага сэнсу. Часам прыгожая вышыўка – гэта проста прыгожая вышыўка. Любы строй – гэта цэлая сістэма. Тут няма нічога выпадковага. Всё падпарадкавана адзінай мэце. Усё зроблена не толькі як прыгожа, але і як трэба. І мы вельмі шчаслівы народ. У нас ёсць магчымасць захоўваць гэту спадчыну, аднаўляць і перадаваць наступным пакаленням. Ад продкаў да нашчадкаў. Захоўваць прыгажосць, не гледзячы ні на што. Гэта была праграма «Нітка зорка». Беражыце сябе. Яшчэ сустрэнемся. Слухай, як думаеш, не будзе больш вайны? Не будзе. Гэта была самая страшная вайна на ўвесь свет. Такое ніколі больш не здарыцца. Спадзяюся. Але ведаеш, што б не адбылося, я заўсёды буду чакаць. Верыш? Веру. Thank you.